На нашай экспазіцыі мы пазнаёмімся з жыццём Янкі Купалы, з яго творчасцю. Вось гэты будынак, у які вы прыйшлі, асноўны наш музей, які расказвае пра Янку Купалу. Але яшчэ ў гэтага музея ёсць філіялы, той мясціны, дзе калісьці жыў паэт. І вось пра гэтыя мясціны мы сёння з вамі і пагаворым. Перад вамі фотаздымкі яго маці Бянігны Івановны і бацькі Дамініка Ануфрыевіча Луцевічаў. Дарэчы, Луцевічы вельмі старажытны шляхетны род, і гісторыкі ўжо даследавалі 300 год гэтага роду. Але здарылася так, што сваё шляхецтва Луцевічы згубілі і вымушаны былі стаць дробнымі арандатарамі. А вось паглядзіце на гэты фотаздымачак у цэнтры. Гэта фотаздымак Яся, яго першы фотаздымак. Тут яму 6 год. Сёння у ўсіх нас ёсць пасведчанне аб нараджэнні, а раней іх не было, і дзеці запісваліся вось такую кнігу. Прычым з левага боку запісваліся толькі хлопцы, а з правага дзяўчаты. І вось тут запіс аб нараджэнні Яся. Спачатку пісалі прозвішча, тут мы бачым напісана Луцевіч, далей пісалі імя бацькі, а затым як назвалі народжанае дзіця. І вось тут запіс Дамініка сын Іван. Гэта запіс аб нараджэнні Яся. Вось гэта макет той хаты, дзе амаль на купальскую ноч і нарадзіўся наш паэт. Я вам зараз адчыню, вы паглядзіце, як дом выглядае ўнутры. А вядомая паэтка Канстанцыя Буйла пісала так: «У хатцы маленькай радзіўся паэт, дзе чадна дыміла лучына. Распершы адгэтуль ён глянуў на свет праз вокны вось гэтай хаціны». Дарэчы, сёння ў гэтым доме працуе філіял нашага музея. І калі вы жадаеце, то можаце з'ездзіць туды і паглядзець, як гэта ўсё выглядае на самой справе. І я не паэта, окрый мяне Божа, не рвусь, як славе гэткай немала, хоць песенку думку і высную можа, завуся я толькі Янка Купала. Славу паэтаў разносяць па свеце, вянкі ўскладаюць і звоняць пахвалай. Я ж ціха іграю, хто ж ціхіх прыкмеце? Ат, ведама з вёскі, Янка Купала. Кожны край мае тых, што апяваюць, чым ёсць для народа ўпадак і хвала. А беларусы ж нікога не маюць. Няхай жа хоць будзе Янка Купала. Так выглядаў малады Іван Луцевіч у 1902 годзе, калі сям'ю напаткала вялікае гора, памірае бацька. А праз паўгода на працягу аднаго тыдня паміраюць малодшы брат Казік і 2 сястрычкі, Сабіна і Геля. І так як я быў старэйшым у сям'і, то ўсе клопаты па гаспадарцы леглі на яго. Але праца на зямлі яго не вабіла. І да таго ж ён быў вельмі адукаваным хлопцам для свайго сялянскага становішча. І таму ў 1904 годзе ён пакідае сям'ю і ідзе на вольны хлеб, на свае грошы. Ён працаваў і вандроўным настаўнікам. Затым ён працаваў пісарам, эканомам і некаторы час працаваў на бровары. Вось тут на гэтым фотаздымку вы бачыце бровар у Ехімоўшчыне. Кожную восень там набіралі рабочых. І вось восенню 1906 года такім рабочым стаў і Янка Купала. І калі ён у Вязанцы нарадзіўся як чалавек, то менавіта ў Ехімоўшчыне ён нарадзіўся як паэт. Дарэчы, Ехімоўшчына цікава тым, што там захаваўся не толькі той бровар, на якім працаваў паэт, але яшчэ і той дом, дзе жыў Янка Купала. Менавіта тут Янка Купала рыхтаваў да друку свой першы зборнік «Жалейка».
Пакінь мы на пуста на лёс свой наракаць, скрозь слёзы скаргі сеяць па зямлі. Нам трэба жыць і долю папраўляць, каб нас патомкі з часам не клялі. Навукай, воляй зможам стогн бяды, засеем долю на родной зямлі і зажывём шчасліва мы тады, як прадзеды век нашы не жылі. Калі ласка, паглядзіце вось на гэты куточак. Так выглядаў той пакой, у якім жыў Янка Купала ў Пецербургу на кватэры Браніслава Ігнатавіча і Пімах Шапілы. Браніслав Ігнатавіч быў прафесарам Пецербургскага універсітэту, вельмі адукаваным чалавекам, і менавіта ён запрасіў да сябе паэта ў Пецербург. Я ад вас далёка, бацькаўскія гоні. На чужое неба ўжо гляжу сягоння. Але думкай, сэрцам толькі вас я знаю. Як і жыву я ў сваім родным краю. І нема на свеце так вялікай меры, і нема на свеце так каваных дзвераў, каб хоць на часіну ў будні і ў нядзелі Беларусь са мною разлучыць пасмелі. Дарэчы, Петербург здаваўся паэту неўтульным, але ў яго была мясціна, дзе ён мог адпачыць душой і сэрцам. Хутар, на які Янка Купала кожнае лета прыязджаў на вакацыі да сваёй маці. І так лёгка, як тут яму нідзе не пісалася. Як ён сам успамінаў, ён мог напісаць 200-300 радкоў у дзень, а потым нічога не правіць. Каля 80 вершаў маюць такую паметку. Дарэчы, гэты хутар стаіць у вельмі маляўнічай мясціне. Ён стаіць у лагчыне, ля падножжа лысай гары, сярод старых дрэў. У акопах яшчэ ёсць такі прыгожы камень, велізарны валун, для якога Янка Купала вельмі часта адпачываў, і на ім ён пісаў свае вершы, пісаў свае паэмы. І сёння ў акопах таксама працуе філіял нашага музея. Вы можаце з'ездзіць, паглядзець на акопы і на той камень, дзе паэт размаўляў са сваёй музай. І менавіта ў гэтай прыгожай мясціне Янка Купала сустрэў прыгожую дзяўчыну Владзіславу Францыну Станкевіч, якая пазней стане яго жонкай. Гэткім шчырым каханнем яе атуліў. З гэткай ласкай глядзеў яе сумныя вочы, як і сонца не туліць расквечаных ніў, як і зоры людзям не ўглядаюцца ўночы. Гэткі ў сэрцы сваім збудаваў ёй пасад і такую злажыў ёй з кахання карону, як і неба з зямлёй на Божы загад не прыдбаюць такіх ні кароны, ні трону. Владзіслава Францына, дарэчы, напалову францужанка. Яе маці, Эмілія Мане, прыехала на Беларусь з Францыі выкладаць французскую мову. І, дарэчы, дзякуючы Владзіславе Францыне, Янка Купала добра ведаў французскую мову. У 1916 годзе Владзіслава Францаўна стала жонкай Янкі Купалы. Дарэчы, наш музей стаіць вельмі на цікавым месцы. Раней, да вайны, тут стаяў аднапавярховы драўляны дом, у якім Янка Купала разам са сваёй жонкай Владзіслава Францаўна пражыў амаль 15 год.
Дзякуючы ёй сёння працуе і наш музей. Большасць экспанатаў, якія вы бачылі, гэта таксама клопат яе працы. Яна была першым стваральнікам, арганізатарам і дырэктарам нашага музея. Вось гэта статуэтка і гэты столік таксама належалі Уладзіславе Францаўне. А вось цяпер, калі ласка, звярніце ўвагу на гэты бюст. Гэта бюст Уладзіславы Францаўны. Так яе ўбачыў скульптар Заір Асгур. Паглядзіце, калі ласка, вось на гэты фотаздымак. На ім дача Янкі Купалы. Яна была пабудавана яму ў 1935 годзе да юбілея творчай дзейнасці. Месца для яе выбраў сам паэт сярод сасновага бору на беразе Дняпра. Кожную вясну Янка Купала сюды прыязджаў і аставаўся да позняй восені з 1935 да 41 года. Заходзьце, калі ласка, у госцепрыёмную сям'ю Купалы. Пра гасціннасць гэтай хаты да гэтага часу успамінаюць тыя, хто ведаў Купалу. Яны зараз жывуць, гэтыя ляўкоўцы, мы сябруем і прыходзяць да нас, прыходзяць сюды, як кажуць, не у музей, можна сказаць, як ляўкоўцы адзначылі, а прыходзяць даведацца Купалу. Для іх ён назаўсёды тут застаўся жывы, назаўсёды застаўся тут дух Купалы, яго голас тут вітае, думка тут. Гэты куточак назаўсёды застанецца. Пакуль будзе, як кажуць, наша Беларусь, Купала, Купала, Беларусь, гэта заўсёды нераз'емлема, як кажуць. Гэта апошнія яго хвілінкі тут у Ляўках і роднай Беларусі. Гэта развітанне Купалы з радзімай. Гэта задума аўтара, народнага скульптара Беларусі Анатоля Анікейчыка. І вось як успамінаюць Уладзіслава Францаўна, Оршу бамбілі фашысты, і Купала пакідаў Ляўкі. Кажуць ляўкоўцы, мы прыйшлі праводзіць яго, ён сеў у машыну, развітаўся з намі, ад'ехаў, а потым выйшаў з машыны. На вачах слёзы і кажуць: мілыя ляўкоўцы, я з вамі развітваюся, мабыць, назаўсёды. Я адчуваю, што я ўжо сюды не вярнуся. Ну а для ляўкоўцаў ён назаўсёды застаўся жывы. Яны кажуць: а мы ж яго мёртвым не бачылі, ён проста паехаў і яшчэ не вярнуўся. З цэлым народам гутарку весці, сэрцы мільёнаў паслухаць біцця, гэткай шукаю цэлы век чэсці. Гэта адно мне падпорай жыцця. Песню сварыць ясну, як неба, кожны з ёй хаце быць мілым гасцём. Гэтакіх толькі скарбаў мне трэба, гэткім я толькі жыву пачуццём, што не загубяць крыўды жывую душу народа, што ўстане са сну. Гэткай надзеяй толькі жыву я, гэткую толькі чакаю вясну.